У Гродзенскім кадэцкім вучылішчы прысягу прыймалі навабранцы-васьмікласнікі. Як вядома, у гэтай навучальнай установе, акрамя агульных школьных прадметаў, на паглыбленым узроўні вывучаюць ваенную і медыцынскую падрыхтоўку і яшчэ дзясятак спецыяльных факультатываў. Вольга Капковіч пабывала на ўрачыстасці. Кадэт не толькі гучыць годна, але і абавязвае ведаць і ўмець усё і нават трохі больш. Таму ў раскладзе заняткаў гэтых хлопцаў і дзяўчат, акрамя прывычных урокаў, ёсць стральба, страявая падрыхтоўка, бальныя танцы і вакал. У вучылішчы навучаецца амаль 100 чалавек, чвэрць з іх – дзяўчаты. Паслабленняў яны не маюць, дакладней, практычна не маюць. Таму да ўрачыстай прысягі аднолькава рупліва рыхтаваліся і хлопцы, і дзяўчаты. Жизнь, отечество, честь никому. Клянемся, клянемся, клянемся. Дарэчы, гэта ўжо пяты набор. За гэты час кадэцкага вучылішча выйшла 56 выпускнікоў. 84% з іх паступілі ва ўстановы адукацыі сілавых ведамстваў. Гэта лепшы паказчык сярод адпаведных устаноў краіны. Годна завяршыць навучанне мараць усе кадэты. Мне нравится учиться в кадэцком училище тем, что здесь есть дополнительные занятия, которые пригодятся мне в дальнейшем. Это, например, рукопашный бой, допризывная и медицинская подготовка. Там мы изучаем строение оружия, и так далее, техники. Это все мне должно пригодиться в будущем, легче должно быть. Кадэцкае вучылішча прымае школьнікаў з усёй вобласці. Сюды трапляюць толькі самыя падрыхтаваныя. І, зразумела, прафесійна арыентаваныя, бо ўжо ў старэйшых класах на трэцяй ступені адукацыі кожны кадэт прымае самастойнае рашэнне, кім ён будзе – міліцыянерам, вайскоўцам ці выратавальнікам. Придя в 8 класс к нам сюда учить, они еще об этом, как-то так представляют совсем немножко. И потом в течение первых 2 лет, пока не перейдут на 3-ю ступень обучения, мы с ними этим вопросом занимаемся. Это экскурсии воинской части, это встреча с представителями силовых этих структур, это и выезды на полигоны, где реально идет боевая учеба, это и выезды на заставы, и выезды на полигоны, которые связаны с тушением пожаров областного управления МЧС. Это дает как раз тот заряд знаний, заряд той энергии, то есть дети начинают определять. Сёлета Гродзенскае кадэцкае вучылішча адзначае 5 год свайго заснавання. Цікава, што ў 2011-м першы набор кадэтаў таксама прымаў прысягу 28 кастрычніка. Толькі праз 5 год да ўрачыстай прысягі былі прыведзены ўсе навабранцы.